У Могилеве пачаў сваю работу 19-ты міжнародны фестываль анімацыйных фільмаў «Анімаёўка». У межах фестывалю у фае кінатэатра «Чырвоная зорка» праходзіць выстава дзіцячага малюнка пад назвай «Мой любімы мультфільм». Хаця афіцыйна адкрыццё фестываля 28-го кастрычніка, але творчыя падрыхтоўкі пачалі працаваць. І на працягу 4 фестывальных дзён мультыплікацыйныя праграмы будуць дэманстравацца ў кінатэатрах вобласці, а таксама на плошчы зорак у Могілеве. У кінатэатры «Космас» у межах свята анімацыі прайшоў майстар-клас «Лялечная анімацыя» рэжысёра кінастудыі «Саюз мультфільм» Сергея Струсоўскага. Я надеюсь, что вот после мастер-класса дети преодолеют барьер такого боязни того, что они могут что-то сделать и сделать в анимации. Сегодня средства, которые доступны в принципе в каждой семье, там фотоаппарат, там компьютер или даже планшет и фотоаппарат, позволяют сегодня это сделать.